У Беларусі не застанецца людзей без уласнага жытла, кожны атрымае працу. Так абяцае Лукашенко. Правда, ёсць нюанс. Готовьтесь, бомжей, тунеядцев в стране не будет. Все должны шевелиться, работать, зарабатывать на себя и на свою семью. Барацьбе з так званымі дармаедамі хутка споўніцца 10 год. Яшчэ ў 15-м годзе МУЗ Беларусі прапаноўвала ўнесці ў адміністрацыйны кодекс артыкул аб дармаедстве. Але гэта і так лайт. За год да гэтага Лукашенко прапаноўваў змяшчаць дармаедаў у працоўныя лягеры. Значит, надо им создать лагеря соответствующие, огородить колючей проволокой и заставить работать на своих детей. Что мы с ними возимся? Тады ён патрабаваў скончыць з дармаедствам да пачатку 15-го года. З гэтага нічога не атрымалася. Справа аднавілася праз пару год. У выніку прынялі дэкрэт, які ўводзіў падатак на дармаедства. Тады па ўсёй краіне пачаліся пратэсты і ўлады адступілі. Цяпер беларускім заканадаўствам не вызначаецца паняцце дармаедства. У так званую базу дармаедаў Беларусі цяпер трапляюць працаздольныя грамадзяне, не занятыя ў эканоміцы. Таксама тыя, хто больш як на 30 дзён з'ехаў любую краіну, акрамя Расіі, Кіргізстану, Арменіі, Казахстану. Гэтыя людзі аплочваюць камунальныя паслугі па поўным кошце, выключэнне выезд на лекаванне або камандзіроўку. На пачатку году у МУЗ ізноў загаварылі пра артыкул супраць дармаедства, але працягу не было. Улады натхняюцца часамі Савецкага Саюзу. Тады дармаедства было крымінальным злачынствам. У БССР дармаедаў судзілі па артыкуле 204 крымінальнага кодексу. Пакаранне паводле гэтага артыкула прадугледжвала пазбаўленне волі на тэрмін да 1 года. Апёкшы 7 год таму рукі па самыя локці, сёння рэжым спрабуе паўтарыць тое ж, але больш лагодна. Мы поможем. Мы поможем, предоставим рабочее место. Только идите работать. У Беларусі назіраецца самы вялікі дэфіцыт працоўных рук за ўсе гады існавання незалежнай дзяржавы. Галоўная прычына недахопу кадраў самая масавая ў сучаснай гісторыі Беларусі эміграцыя. Але ўсе меры зводзяцца галоўным чынам да звыклага спосабу – гвалту, узмацнення прыгоннай залежнасці грамадзян ад дзяржавы. Улады, напрыклад, імкнуцца павялічыць тэрмін адпрацоўкі пасля заканчэння навучальных установаў. Падвысілі таксама пенсійны ўзрост. Лукашенко заклікаў вяртаць на працу пенсіянераў. Аднак усё гэта мала дапамагло. Зрэшты, беларусаў пераконваюць, што нічога не сталася. Усё под контролем. Не какое-то количество уехавших куда-то из страны в 2020-2021 году не является ни критичным, ни проблемным для Беларуси. Всегда уезжали куда-то по трудовой миграции, как какое-то количество людей. Потом, значит, это все восполнялось внутренней трудовой миграцией. Белая миграция коллективизацию не остановила. Тым часам у Беларусі вёска імкліва вымірае. Праблема дэфіцыту працоўных рэсурсаў працягвае абвастрацца. Пасля чарговых пагрозаў Лукашэнкі дармаедам Камітэт па працы, занятасці і сацабароне насельніцтва Менгарвыканкама анансаваў міні-кірмашы вакансій. Давайте зірнем, якія там прапановы. Нам кадоры шукаюць зваршчыка. Заробак 2000 рублёў. Слесар 1500, 2000. Свідравальшчык 1500 або 1700 беларускіх рублёў. Але амкадор і так яшчэ топ. Ідзем далей. Менскі гарадскі сацыяльны камбінат «Гармонія» шукае санітарку. Заробак 1100 рублёў. Медсястра-спецыялістка 1300 рублёў. Дворнік 960 рублёў. На ўсіх вакансіях заробак меншы за $500. Дежавю 17-го году, калі людзі выходзілі на вуліцу. Дай мне нормальную работу, я пойду на работу. Дай, пожалуйста, любую работу, даже пойду веник возьму, то буду метить. Ну дайте мне работу. Дайте. Ну вот Лукашенко потребує эту раду, щоб було $500 зарплата. Лепш сітуація виглядає на МАЗі. Прибиральшчыцы там прапануюць 850 1700 рублёў. Электраманцёру 1700 2450. Фразіроўшчыку 1600 3900. Гэта гучыць значна лепш. Толькі ёсць нюанс. Гэта Менск, дзе і жыццё даражэйшае. Вось, напрыклад, вакансіі ў немалым таксама Бабруйску. Прадпрыемства «Беларусь гуматэхніка» мае вельмі шмат прапановаў. Заробак ад 800 рублёў да максімум 1500. $500, якія Лукашенко абяцаў 7 год таму. Тут усё яшчэ недасягальная вышыня. Мы поможем. Мы поможем,
Предоставим рабочее место, только идите работать. Пры гэтым улады так мяняюць законы, каб дармаедаў станавілася ўсё больш і больш. У канцы студзеня чыноўнікі ўнеслі змены ў пастанову аб дармаедах. Яны закранулі індывідуальных прадпрымальнікаў. Каб не стаць дармаедам, ім трэба было заплаціць падаходны падатак. Проста рэгістрацыі ў якасці ІП недастаткова. Таксама паводле дакументу у дармаеды могуць залічыць беларусак, якія выхоўваюць дзіця 7 гадоў ці 3 і больш непаўналетніх дзяцей, а таксама бацькоў дзяцей-інвалідаў, калі яны з'ехалі за мяжу на больш за 30 дзён і фактычна не пражываюць у Беларусі. Выключэнне выезд на лекаванне ці аздараўленне. Ад дармаедства вызвалілі раслінаводаў і жывёлаводаў, але займацца жывёлаводствам і раслінаводствам яны павінны на сваім зямельным участку і адсутнічаць у краіне не больш за 30 дзён за квартал. Беларусь – государство для народа, поэтому все решения должны приниматься в интересах людей. Шмат гадоў беларускія чыноўнікі казалі, што Беларусь – гэта сацыяльная дзяржава, а абарона інтарэсаў грамадзян – прыярытэт для ўлады. У Беларусі дзяржаве цяпер стала прасцей забраць дзіця сям'і. Новы закон прынялі ў канцы 23 году. Цяпер дастаткова, каб абое бацькоў не працавалі больш як 3 месяцы. Тады сям'ю паставяць на ўлік як тую, што знаходзіцца ў сацыяльна небяспечным становішчы. Давайте рожать детей. Яшчэ адзін фактар, каб паставіць у СНС, дастаткова аднаго з бацькоў судзіць за распаўсюд экстрэмізму, напрыклад, за падабайку або рэпост, спасылкі на забароненае ў Беларусі медыя. У Беларусі стала складаней аддаць сваё дзіця вучыцца ў прыватную школу. Большая з іх у Беларусі проста закрылі. З 35 школ засталося 6. Атрымаць вышэйшую адукацыю ў прыватных установах таксама стала складаней. Сёлета закрыліся некаторыя прыватныя ВНУ, якія працавалі з 1990-х гадоў. 3000 студэнтаў падалі заяўкі на перавод у іншае ВНУ. У Беларусі недахоп медыцынскіх работнікаў складае больш за 10 000 чалавек. Даводзіцца пераконваць, як страшна беларускім лекарам на Заходе. Уехав в Евросоюз, зачастую им приходится долго подтверждать квалификацию, годами учиться, а чтобы пройти стажировку, госпиталю еще и заплатить. По итогу опускаются руки. Жить-то за что-то нужно, дорога одна. Подсобный рабочий, уборщик. Не хапае лекаў, яны даражэюць. За 23 год лекі ў Беларусі падаражэлі на 12%. Некаторыя лекі часова зніклі з продажу. Падаражалі і медычныя паслугі, хоць улады запэўнівалі, што яны патаннеюць. Зрабіць, напрыклад, панарамны здымак зубоў у 23 годзе каштавала 25 рублёў, а годам раней было 12. Пасля 22 году стала складаней набываць у Беларусі якасныя тавары, ад адзення да тэхнікі і тавараў для аўтамабіляў. Многие заходние фирмы закрыли свои крамы в Беларуси праз санкции. Ну, это, конечно, безобразие. Ну, это, конечно, безобразие, но это по всей стране. Таму многие беларусы бягуць за мяжу. Але і паездкі на працу за мяжу сталі складаным квестам. Беларусы могуць чакаць у чэргах на памежных пераходах суткі або нават некалькі. Абяцанне з 2014 году пра працоўныя лягеры за калючым дротам робіцца ўсё больш рэальным.